Прывітанне, даражэнькія. Як абяцаў, зараз стрым шпацыр зробім. Что-то я был в темным, теперь я ў светлым, пакуль народ не падцягнуўся, поэтому вельмі торопиться не будем. Сёння па мясцінах, якія вельмі цікавыя і прыгожыя будуць, я збіраюсь прайсці, поэтому подтягивайтесь. Я крышачку спыніўся, я крышачку спазніўся. Таму што жара, жара такая конкретная, плюс 33. Ну, гэта, конечно, не плюс 38, як было чакана, як было днём, але ўсё ж таксама вельмі не кепска. Пакуль бачу, мяне ніхто не глядзіць. Ну, гэта нармальная з'ява. Калі зараз YouTube пакажа людзям і хтосьці падцягнецца, будзем рухацца. Вось як толькі з'явяцца первыя людзі. О, вітанне, першы чалавек. Вы новы глядач, не новы глядач на маім канале? Напішыце, калі ласка. Я як што, во, з'явіўся чалавек і адваліўся чалавек. Ну, таксама так бывае. Зараз пакажам штосьці цікавае ззаду за мной. Буслікі, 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 буслікі. Як нехта казаў, няхай жыве і пладзіцца беларуская птушка бусел. Але яна, як практыка паказвае, далёка не толькі беларуская. Ну што, прывітанне, хто зноў падцягнуўся. Як я вам такая штучка? Ну вось падцягнецца хаця б чалавек 5 на сёння, і пойдзем рабіць стрым. Стрым шпацыр, які я тут раблю рэгулярна па Ерэване, пакуль я ў Ерэване. Я, як што, Зук Зміцер, канал у мяне беларускамоўны, поэтому гутарыць. Ух ты, прям 6 чалавек, спадарства, вы рэзка так добавились. Што ж, калі глядзіце мой стрым і вам цікава, што я паказваю, пішыце мне, па-першае, як гук, ставце падабайкі, і тады паехалі. Ну, гэта вы пазнаеце Ерэван, а гэта прикольная скульптурка. Любяць гаварыць у нас у Беларусі, што бусел гэта птушка беларуская, але шчыра, ездзячы па Арменіі крышачку, ну, один раз, правда, я ўбачыў столькі буслоў, сколькі часам у Беларусі не ўбачыш за вельмі доўгі перыяд. Ну, пошли далей. Ісці буду не хутка, чтоб траска не была вельмі страшэнная. Тут чамусьці па ўсёй цэнтральнай вуліцы ремонт. Ну, бачыце, калі крышачку цені, то і нармальная якасць. Сёння прагуляемся, покажу вам прикольныя помнікі, прикольную царкву, купім вельмі смачную рэч ламаджо. Покажу вам, в якіх месцах такое прадаецца часам. Покажу вам один цікавы парк, адзін з тых, якіх багата, конечно, в Ереване, але там крышачку є што паглядзець. Ось звычайны дворык, як заўжды, графіці ў дварах. Размалёўваць і ўпрыгожваць свае мясціны в Ереване любяць. Спадарства, як гук, напішыце хто-небудзь. Кучка народу. Абыдзем сюды. О, цуцик. За рэдкім выключэннем тут цуцыкі толькі на шлейках. Хаця недавно я хадзіў, шукаў. Пракат ровараў. І там цуцык прям со злосцю на мяне спрабаваў накінуцца, але, падбегшы, адразу стаў мірны і ласкавы. Але вось калі я спрабаваў адтуль без ровара сысці, ён мяне стараўся не выпусціць. Трымаў зубамі за штаніну і цягнуў назад. Прикольная інсталяцыя. У другом месцы такое бачу. У адным былі толькі здаравенныя вішні, а тут, як бачыце, лімоны і фотасесія заодно. Вось тут таксама нічога. Что-то сзади дзяўчаты загаманілі, спадзяюся, яны не былі супраць, чтобы я іх сняў. Ну, сёння что-то народ подцягнуўся, аж 19 чалавек. А падабайкі дзе, спадарства? Ці яшчэ нікому не зайшло, ага? Ладно, спадзяюсь, што стрым нармальны по гуку. Ох, неяк я за хутка йду. Зараз вы убачыце нешта вельмі цікавае. Итак, глядзім налево. Ведаеце, што гэта? Напишите кто-нибудь в комментах. Я пачакаю пару хвілінак. О, нават першая падабайка. Прямо гэта камусьці зашло. Так, ну что, хвіліну чакаю, хто напіша, што гэта за сцяг. Чым ён адрозніваецца і чаму ён такі ад звычайнага армянскага. Что-то сегодня у меня маўклівая публіка. Ладно, идем далей. Вот такие классные аппараты тут є. Наогул машины в Ереване, конечно, самых розных, незвычайных і нечаканых марак. Много таких, про якія я нават ніколі не чуў. Ну, там ровары, не ведаю, ці то стаянка, ці то, можа, пракат. Ідзем далей, спадарства. Вот так, хто хоча, можа набыць сабе кавы. Носятся доставщики ежы і розных тавараў. Куча вось таких рекламных тумб. Дарэчы, што мяне радуе в Ереване, адрозніваецца Картвела, знайсці, куды выкінуць смецце, абсалютна не праблема. І сметніцы зробленыя. Ух! Які нехілы ветерок. Я спадзяюсь, мяне хаця бы хто чуе зараз за гэтым ветрам. Чутно мяне з такім ветрам ці не? Гэта мне мой сябар напісаў. О, ветер пропал. Вітаем. Так, это. Сейчас мы пойдем вон туды. Хто затрымаўся, той даведаецца вельмі цікавае і паглядзіць вельмі цікавае. Ну что, пойдем сюдой ці пойдем сюдой? Что скажете, спадарства? Пошли сюдой. Хотя станем і будем глядзець, дзе раней загарыцца зялёны. Тут альбо тут. Чакаем. Спаборніцтва светлафораў. Опа, ідзем тудой. Зялёны тут. Зялёны яшчэ гарыць. Опа. Праходзім паміж людзей. Пусть машина собьет насмерть. Кого? Меня не дочекаетесь. Я живучая падла. О, і зноў ідзём. О, малодшы брат расеец на шлейцы. А цяпер мы ўваходзім у рэальна цікавае месца. Хто ведае, што гэта? Хто раскажа? Ну што, спадарства, хто ведае? Адказвайце. Ой, моя маўклівая сёння публіка. Трэба было б папіць вадзічкі, хаця можна паглядзець на прыгожых дзяўчат. Хаця царква і дзяўчаты. А. Ладно, пристроимся попить водички, а потом пойдем. І я вам раскажу, што гэта за царква. Учора я тут бачыў, як вот тут пілі галубы ваду. Ну што, я буду за ўсімі апошні. Оп. А. Так, ну поназирайте. Смачна. В жару вода одно з самых смачных. І так, гэта вельмі цікавы аб'ект. Гэта царква, самая старая, здаецца, адна з самых старых в Ереване. Вось гэта каплічка, па сутнасці яна лічыцца асобнай царквой. Гэта аб'ект 13 стагоддзя. Яго, калі вось гэты сабор спрабавалі зламаць і знесці, адстаялі в 1936 годзе археолагі. Вдумайтесь, в савецкі час, напярэдадні вялікага тэрора Сталіна, людзі рызыкнулі адстаяць вось гэты аб'ект. І толькі дзякуючы гэтаму ён выжыў і існуе дагэтуль. Гэта, магчыма, адзін з самых старых аб'ектаў, якія вы можаце пабачыць. Дарэчы, царква праваслаўная армянская адна з самых старых у свеце. Армяне прынялі ў трэцім стагоддзі нашай эры хрысціянства. І хоць яны і называюцца, о, вітанкі, Лёша, нармальна справы, нармальна. Маглі быць і лепш, але і горш таксама маглі, так што нармальна. Як гук, напішыце хто-небудзь. Так вось, гэтага аб'екта магло не быць. Ну што, пойдзем паспрабаваць паглядзець, што там унутры, а потым зойдзем і ў гэту вялікую царкву. Паглядзім таксама, што там унутры. Ты украінец? Не, я беларус. Зараз покажу одну штучку. Оп. Глядзі сюды. Спадзяюсь, ведае, што гэта такое. Ну, русские, спачуваю, конечно. Але што зробіш, дзе нараджаешся, не выбіраеш. Ну что, меняем мою мордочку и показываем крышечку, что внутри. Вось так тут такие приступки. Сейчас скажу, когда выйду. Такие малюнки. Па шчырасці, я не ведаю, як гэты крыж называецца. Магчыма, падкажуць вось там унутры. Я быў мінулы раз, пытаў, ці можна там здымаць. Сказалі, што можна. Так, сейчас адкажу на пытанне. Бо прыкінь, я 2 рубля знайшоў. Ну, блин, таксама грошы. В якім горадзе? Я в Ереване. Я в Ереване. Ось глядзіце, якія упрыгожванні царквы. Паглядзім давайте яе спачатку звонку, а потым зойдзем унутр і паглядзім, таму што тут таксама є що паглядзець яшчэ да таго, як зайсці ў царкву. Ось ляжыць куча камянёў, я так разумею, што яны тут выкладзеныя для того, чтобы можна было паглядзець, пачытаць. Ну, як сказаць, веруючы я ці не веруючы. Я б хутчэй сказаў, што на дадзены момант, што я агностык. Агностык — это той, хто верыць, што нейкі Бог е і вышэйшыя сілы. Ё-маё, у мангале глыбы былі. Але лічыць, што ён адзін во всех религиях, просто называюць яго по-рознаму. Поэтому ці хрысціянін, ну, магчыма, хрысціянін, але упартым вернікам я не з'яўляюсь. Я лічу, што занадта багата верыць — гэта шкодна. Так, спадарства, дзе падабайкі? Глядзяць жа мяне людзі, пішуць каменты, а падабаек няма. Толькі адна, несур'ёзна так. Ну, пошли. Прыгожа. Барадес. А можете немножко рассказать, что это за церковь? Церковь? Ну, вот. Святая Анна. М? Святая Анна. А я вам сейчас дам микрофончик, чтобы просто слышно было. Не, ну потому что вас же не Священник там. А, у священника? Добра. Мерси, шаг. Пойдем. Сейчас паспрабуем знайсці святара. Вот праваслаўная царква, але тут можна сидзець. Звычайна сядзяць у каталіцкіх цэрквах. Ну, тут я особо говорить не буду. Извините, а можно попросить вас, стрим веду, рассказать, что это за церковь? А, ну, тогда мерси шат. Нет, не, оп, прабачце. Не захотел. Сейчас просто посмотрим и пойдем далей. Поглянем. Шапку я не здымаў зараз, бо крышачку незручна. Не ведаю, што гэта, но гэта якая-то прыбудова да царквы. Магчыма, якая-нибудь семінарыя альбо што-нибудь яшчэ. Ну, вось бачыце, святар пайшоў туды, значыць, гэта нейкая царкоўная маёмасць. Ну што, ідзем далей. Яшчэ раз паўтарусь, што гэта вельмі-вельмі старая царква. Вось гэта канкрэтна, якая цёмная, гэта, я б сказаў, нават не царква, а ўсё ж капліца. Да, хутчэй за ўсё гэта капліца, якая пабудавана ў 13 стагоддзі. Ну што, пойдзем далей. Колькі галубоў тут пасвіцца. Так, зараз згадаю, шоў я тудою ці тудою далей. Здаецца, я шоў тудою. Якія мовы, акрамя рускага, ведаеш? Ну, акрамя беларускай, ведаю яшчэ рускую, украінскую, польскую. А цяпер крыху ведаю таксама картулі, гэта то, што называюць грузінскай, і спрабую вывучаць армянскую мову. Таму што калі ты знаходзішся доўга ў нейкай краіне, то ты проста абавязаны хаця б з павагі да народа, які цябе прыняў, ведаць хаця б базавыя словы на іх мове. Інакш, ну, ты чалавек, інакш абы што. А я абы што чалавекам быць не хочу. Так. То хто па нацыянальнасці? Не, я не паляк, я беларус. Блин, я адходзіў. Так какие языки, кроме русского, ведаеш? А, ну, паўтарусь. Само собой, родны беларускі ведаю, украінскі ведаю. Разумею дакладней. Гаварыць не магу, але разумею цалкам. Ведаю, дакладней разумею польскі вельмі не кепска. На базавым узроўні ведаю на картулі, то, што называюць грузінскім. І сейчас спрабую до такого же ўзроўня падцягнуць армянскую мову, таму што калі жывеш у краіне доўга, ты павінен хаця б на базавым ведаць іх мову. Як па-беларуску картошка? Ё-моё, бульба. Так што калі вы бачыце, напрыклад, рэстаран пад назвай «Бульба», то ведаеце, што это всяго-то бульба. Да, бульба, бульба. О, чалавек нават напісаў. Зажигалка — гэта запальніца. Стрекоза. Стрекоза, вось яна, здаецца, не памятаю дакладна. Так, сейчас раскажем вам, што гэта за помнік. Вось таксама цікавая рэч, што шануюць сваіх мецэнатаў армяне. Вот читайте сами, кто и что. О, Александр Монташанс, 1842 і зацёрта, ну, хутчэй за ўсё, 1911 год. І гэта мецэнат, які фінансаваў культуру армянскую тады, таксама скульптара і архітэктара Арзуманяна і Галумяна. А, не, гэта стварылі помнік скульптар Арзуманян і архітэктар Галумян, 2012 год. Так, ідзем далей. А ты с какого года нараджэння? А, дарэчы, ну я уже не показываў себе. Хацеў спытаць, наколькі я выглядаю. 75-го, 1900. 50 годзікаў, у меня зусім малады хлопчык. Я ведаю некалькі амерыканскіх слоў, напісаць вольна, гаварыць не могу. Ну, хутчэй ангельскіх, таму што Няма такой амерыканскай мовы, є мова ангельская, просто є варыянт дыялект, скажем, ангельскі, амерыканскі. Але ўсё ж это мова будзе. Дарэчы, дзякуй, што пішаш каменты, прасоўваюць мой стрым. А падабайку не паставіў? Вось шмат дзе такія лаўкі в Ереване. Вось сейчас сяду, крышачку адкажу, і поедем далей. А пакуль я буду тут сидеть, глядзець, включу сваю фізіяномію. Вот так вось. Ось такі во малады, прыгожы мужчынка, да? Всего-то 50 годзікаў. Так, что тут яшчэ пытаеш? Да, я згодны, што я ў самом росквіце сілаў. Жыць яшчэ і жыць, і яшчэ можна дзяцей наплодить. Так, что-то там мне просто то кто-то казаў, что стрекоза на белорусском языке будет залупынька. Это кто-то с тебе прикалывался. Потому что вось дакладна не гэтак. Ну, город не самый, может, и чистый, или не самый брудный. Шмат валяется в Москве частей. Ну, не ведаю. Все мои знакомые, кто бывали, казалі, что Москва вельмі брудны город. Так, ну что, физиономию мою я хаваю, идем далей. Тут як мінімум сметніцы паўсюль. Куча вось таких тумб рэкламных. І яны мяняюць рэкламу раз за разам. Мабыць, в такой колькасці, як в Ереване, я іх, в прынцыпе, мала дзе бачыў. Є вось такія вось скульптуры, як вон на тым баку, прыглядзіцесь. Не. Ага, во, бачыце? Я не ведаў, што, оказывается, гэта па нейкіх людзях з Гары Поттера персонажах. Блин, ледь не навернулся. Опа. Пошли далей. Главное — глядеть под ноги, а не только в экран. А то можно нечакана скончыць стрым. Спадарства, падабаечкі, давайте-ка падабайкі. Так. Так выглядаеш гадоў на 40-45, а калі бараду збрыеш, вышэй 30-35. Вай, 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 ну, каб гэта яшчэ і праўда ўсё было. Хаця насамрэч мне такое багата хто гаворыць. А бараду я збрыю, толькі калі змагу в Беларусь вярнуцца. Я яе завёў толькі ў 2023 годзе. Да гэтага без барады заўсёды быў. Ой, сколькі ў мяне каментатараў сёння і гледачоў. Я нават не успеваю глядзець па баках. Так, добра, сейчас читаю і хвілін 5 не адказваю, потым зноў адказваю. Інакш як такавога паказвання Еревана не будзе і расказа. Так, в Москве куча таких рекламных баннеров. Ну, магчыма. Давно не был в Москве. Что за американская мова? Белорусская. А, ну, может быть. Ты ведаеш беларускі? Я ведаю яшчэ украінскі і польскі. І на базовом узроўні грузінскі, картулі, і сейчас вывучаю армянскі. Таму на базовом узроўні я ведаю, выходзіць, 6 моў. Так, ну все, поехали далей. Вот сейчас мы зойдем. О, я думаю, что я павялічыў. Не, вот так, чтобы гляделось лепш. Долго русский вучыш? Не, я, на жаль, в школе вучыў рускі, таму ведаў добра. Добрага дня, Ред. Так. Вось паліваюць все тут рэгулярна і шмат дзе. Гэта нармальна. Кусты, вуліцы. Цяпер мы зойдзем сюды. Як заўжды, прыгожа распісаны сцены, аркі. Здаецца, што карцінная галерэя, а не двор. Ну, вот адзін з двароў, простых двароў. Вось тут такой міні-мемарыял, як бачыце. Сваіх загінуўшых на войнах людзей тут шануюць, як я разумею. Это что-то у меня становится, ладно, не чапаю экран. Тут, глядзіце, таксама, звычайна, у дварэ такія лавачкі, о, дзіцячая пляцоўка і опа, звычайны двор. У Маскве што, таксама фантаны ў дварах на кожным кроку? Ну, тут, трэба прызнаць, таксама не на кожным кроку, але є. Ну што, паглядзелі, пошли далей. Опа, нічога. Кто-то прям загляделся. Можа, хто з армян є. Прачытайце, што напісана. Мне вельмі цікава. І напішыце ў каментах. Бо, звычайна ж, мяне армяне глядзяць. Походу, нема. Ладно, идем далей. Вот такая вот арка. Опа! Это чтоб кто-нибудь куды не трэба не заехал. Вельмі прадумана і разумна. Вось таксама цікавая скульптура. Что тут написано? Скульптор Тереза Мирзаян, 2012 год, зноў жа. А скульптура «Любіць, не любіць». Ага, кахае, не кахае. Опа! Зараза, ледзь не збіў. Хто там хацеў, каб мяне збіла машына, я памёр падчас стрыму? Ледзь мара не адбылась таго чалавека. Але ж я жывучы, падла, я ж гаварыў. Вось тут ідзе на пад'ём дорожка. Вот такія кустики политые. Уже ліхтары паўключалі для прыгажосці. Опа, опа. Вот такі рэстаранчык. Вельмі шмат чаго у такого в паўпадвальных памяшканнях. З выгляду нічого цікавага, а зойдзеш, там шыкоўна. І вось штосьці. Дарэчы, всякія скругленні ў будынках. Тут прям стыль архітэктурны. Гэта тое, што е паўсюль. Сейчас вы убачыце прикольный вид з перакрыжавання. Такія падземныя пераходы. Туды мы не пойдзем. Вось там наверсе гэта праспект Камітас. Я рабіў стрым адтуль. Можете мінулы стрым паглядзець. Як я адтуль пешу шоў уніз. Фух. Крышачку падымацца і гаварыць задзяўбаўся, па шчырасці. Сейчас вам покажем, что такое Ереван з перакрыжавання. Вось там наверсе. О, там праспект Камітаса. Вельмі шмат такіх экранаў на перакрыжаваннях, штосьці паказваюць, вяшчаюць. Дарэчы, крышачку пра Ерэван, чаго я яшчэ недавно не ведаў, даведаўся толькі сёння. Ну, не сёння, учора. Ён оказывается на вышыні 1000 метров над узроўнем мора. Вось і адказ, чаму тут вельмі злое сонца. Вось нейкая установа. І там нават нейкі помнік стаіць. На жаль, надпісу, што гэта за установа, я нідзе не знайшоў. А можа, у ахоўніка папытаем. Извините, спросить можно? А что это за здание? Школа. Это школа, да? Да. Просто школа простая? Да, Пушкинский. Пушкинская. И это Пушкин? Да. Ага. Мерсі шат. Как раз стрим веду, показываю ваш город. Вот так оказывается. Ха-ха, цікаве питання. Ці я поважаю русских? Не, а за что? Я могу долго и упарто про это рассказывать. Мабуть, калі буду ламаджой, покажу вам як, і зайду в парк, в який йду, де зручно буде сісти, могу розказати про то, що як русские наробили для нас, белорусов. За апошнія гады, нават не трэба хадзіць далёка ў гісторыю. Русских — это проблема. Вот просто адразу. Русские — гэта проблема. Спадзяюся, яны пройдуць шлях, які некалі прайшла Гішпанская, Брытанская імперія, стануць нармальнай краінай замест таго, што... Ох, ёпарасоте. Ветерок. Вось нам туды. Там мы купим прикольную штуку под назвой Ламаджо. Сейчас фаніна будзе, потым мы падойдзем. Я тады навушнікі спушчу, спадзяюсь, мяне будзе чутно. Таксама некая крама. А вот там кніжная крама. Ну, я в яе заходзіў, але, походу, яна сёння зачынена. Ну, нядзеля ўсё ж. Ну, пакуль паглядзім далей горад, каб не стаяць, не глядзець в одно месца. Ось таксама штосьці цікавае. Адсюль, на жаль, моя камера не перадае, што на ім намалявана. Ну, камера, конечно, говно. Ось там Ламаджо. Гэта просто шыкоўная фішка для мяне, шыкоўная фішка армянской кухні. Я паспрабую, спадарынька, калі буду купляць, папытаць адрас, чтобы вы маглі, калі будете ў Ереване, знайсці гэта месца. Тут смачны і недарагі ламаджо. Ну, мне, правда, придется говорить тады по-руску, потому что белорусской мовы армяне не разумеюць пераважнай большасцю. Не будем здымаць, як чалавек разлічваецца. Ух, ветерок, конечно, офигенный. І тут кожны вечар, ветерок, дарэчы, офигенный. І кожны ветер тут, кожны вечар ветерок нехілы. Ну что, ой, багата купляюць. Ладно, но я ж збіраўся набыць, поэтому будем чакаць. Можете пакуль цены павывучаць. А, кабель не туды пошел. Ну, дачакаюсь я свайго ламаджо ці не дачакаюсь. Одним словом, походу, придется присесть и почекать, бо гэта... О, а я думал, там зачинено. Бо гэта надолго, походу. Опа. Барев дзеш. Можно у вас 4 штучки буде взять? Ламаджо? Да. 400 ламаджо. А можно, покуда берут по карточке, можно рассчитаться? Ну, конечно, можно. А можете немножко рассказать, что такое ламаджо? Я просто стрим делаю и адрес, чтобы вам реклама была маленькая. Я просто микрофон тогда дам. Хорошо, ну, нет, я не хочу, Нет? чтобы вы мне... Я буду говорить, но не надо. Давайце, я проста здыму вашы цэны за гэты час. Хорошо, только Что такое на Да, меня не надо. Вас не буду. Во, микрофончик. Отсюда? Да, расскажите, что такое ламаджо? Ну, ламаджо — это лепешка с мясом. Там это традиционное, да, блюдо, можно сказать, и очень вкусно. Там только говядина и свинина, сало, и все. А есть такое в других кухнях? Есть, конечно, арабское. По-моему, это из арабской кухни. А, Мерси шат. А скажите адрес, чтобы могли к вам зайти. Это Московян 19, и там просто ламаджо. Так что приглашаем всех. Мерси шат. Опа, пошли очки куда-то в вольное плавание. Ну, вось гаспадарства чулі, сейчас я возьму, рассчитаю за свои ламаджо, и мы пойдем далей. Ага. Так. Погонька. 5 минут будет готово. Ага, ну давайте, чтобы время не терять, я заплачу сразу. Хорошо, 1000. Может быть, еще раньше. Ну, будет, да и хорошо. Опа. Вот такая кухонька. Вот запоминайте где. І потым буду смачна-смачна есці. Угу. Все, разлічылі. Зараз я дачакаю свае чатыры ламаджо, і мы пойдзем далей. Так, тут я, прабачце, паказваў бы што, пакуль складваўся. Покажем вам что-нибудь больш-менш прыгожае за гэты час. Оп. Вот, пожалуйста. О, мерси шат. Аджойте. Опа! Все. Вот такая во порция смачных рэчаў у мяне. Ну што, хто дачакаўся, той маладзец. Той пабачыць яшчэ зараз дофіга прыгожага. Так, дзе сесці, чтоб гэта ўсё скласці? А мабыць, мы складзем вось зараз вось тут. Таму што я ж не буду гэта в руках цягаць. Пагадзіцеся. О, глядзіце, якая смачная рэч. О. О. Яшчэ гарачая, аж руку пячэ. Вай, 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 вай. Зараз я іх в заплечнік, і мы пойдзем далей. Хоп. Так, хвіліначку, зараз пакуль кепскі кадр, пакуль я все зашпіліваў. Все, ідзем далей. Что тут у мяне ў кішэні? А, акуляры, якія леталі в розных накірунках. Так, прабачце, крышачку траслось, ну, стрым — гэта не відэа, тут ідэальна не бывае, блин, там. Ох, зеленый. Пошли. Павінны успеть. Хоп, хоп, хоп. Кто-то там хотел, чтобы меня сбили. Не атрымалась я. О, як заўжды, музыка. Ну, даздымаю вам і гэтага спадара, пакуль зялёны не будзе. Музыку чуеце? О, все. Прыгожыя дзяўчыны. Вось мы сейчас заходзім у парк пад назвай Паплавок. Есть. Мяне Зміцер завуць. Спачатку чым дайсці да самага галоўнага месца ў парку. Я вам пакажу, тут ёсць што паглядзець цікавае. Вось, напрыклад, такая штучка. Какие-то надписы. Трэба навучыцца іх чытаць. Гаспадарства, дзе падабайкі? Няўжо нікому не падабаецца? Ну глядзіце ж. Бачу, што глядзіце багата. Вось такі звер. Зараз мы таксама прачытаем, хто гэта і чаго. Ну, на каменты я адкажу, калі сяду, як я казаў, гэта хутка будзе. Што за звер? У 2018 годзе зроблены. Мне здаецца, што гэта парода мясцовых якіх-то сабак. Хаця па шчырасці ён мне вельмі нагадвае картвельскую пароду. Ну там хіба больш валасатая крыху. Ну што, крышачку падвальвались, ну, прозіваецца шмат цікавага. Дарэчы, паглядзіце на тую штучку. А гэта габрэйскі некалі знак. Цяпер он лічыцца габрэйскім, але насамрэч гэта, конечно, хрысціянскі. Ну, просто хрысціянства, оно ж выйшла з больш ранніх рэлігій, в тым ліку з іудаізма таксама. Потым мы пойдзем туды. Але спачатку вось яшчэ цікавае. Не ўпасці. Виноградное дрэва. Виноградная лоза, дакладней. І самае цікавае, што вось глядзіце. Гэта ж лаўкі. Такія своеасаблівыя лаўкі, на іх таксама нейкі ўзор. Зараз з таго боку зірнем, крышачку будзе дрэвамі перашкаджаць, але мы зойдзем так, чтоб. А не, з гэтага боку глядзець па сутнасці няма чаго. Насправдзе я б хацеў тут сесці, а не ісці туды к вадзе, таму што тут прахалодна. А жара зараз 33 градусы ў Ерэване. Гэта таксама сметніца такая. Але раз я вам абяцаў і на каменты падказваць, мы ідзем. Прикольно, што нехта сюды затарабаніў ровар. Магчыма, нават ехаў. Это называется поплавок. Але як я бачу, сесці мне походу не будзе дзе. Ну, ладно, может быть, тут сядзем. Сейчас я паспрабую знайсці, дзе цень. О, там таксама нейкі помнік. Зараз пойдзем паглядзім. Супраць сонца не вельмі. Не ведаю, хто гэта, але яўна хтосьці, каго шануюць. Ось там нейкі рэстаран, грае музыка, плаваюць нейкія водныя аб'екты. Вон там фонтан. Ну что, сейчас я знайду, дзе сесці, і падказваю на каменты. Блин. Походу, придется не сесть, а встать. Хотя можно вось там сесть. Тут вот так невысока. О, чым не месца? Чисто. Можно сидеть. Ах, так, ну что, включить вам крышачку мою физиономию, бо супраць сонца не вельмі. Зато мяне будзе добра бачна. І паадказваю на каменты. Так, інтэрактыўны чат. Угу. Так, про поважаешь русских. Да, блин, Ереван реально прыгожы город. У яго своеасаблівая такая брутальная прыгажосць. І далёка не кожнаму, мабыць, зойдзе, але вось мне зашло адразу. Вось калі я в Сакартвела быў, мне прям так не заходзіла іхняя архітэктура, а тут вот прям як быццам в самое сердце попало. Поэтому так. Что гэта 175 гімназія. Значит, проект, магчыма, похожы. Вы в якій країні знаходитесь? Я, Ред, знаходжусь в Арменії, в Єревані. Гаястан, як вони самі себе називають. Так, не все прочитав. Даурия 2092, он писал, каб тебе сбили. А, ну да, и он, мабыць, писал. Вось не пашанцавала яму. Я повторюсь, что я падла живучая. Так, Зміцер, у мяне дед з арміі вярнуўся. Мы его провожали, сустракалі з арміі. Ну, сказаць правильно ці не, так, як я думаю, рэальна, ці збрыхаць крыху. Ну, калі ён служыў у расійскай арміі, то мне шкада, што ён вярнуўся. Менш застанецца жывых тых, хто пашоў в армію, лепш будзе ўсім. В расійскую. Но наконт русских, ці я паважаю. Маленькія літары, на жаль, не прачытаю нік. Мабыць, вось, як бы я не выглядаў, а на зроку сказваецца, не магу такія маленькія літары прачытаць. Не хапае вачэй. Дык вось, ці паважаю я русских, а за што мне іх паважаць? Па-першае, калі былі пратэсты 2020 года, ну, русские конкретно вмешались в то, чтобы перашкодзіць нам перамагчы Лукашенко. Вмешались якім чынам непасрэдна. У нас быў вельмі вялікі страйк на дзяржаўным тэлебачанні. І амаль все, уключаючы аператараў, асвятляльнікаў і іншых тэхнічных работнікаў, не толькі вядоўцаў, пазвальнялись. Ну, скажем, не все, але крытычная маса, што тэлебачанне не магло працаваць. Што зрабілі рускія? Роўна праз 2 дні прилетело два самалёта работнікаў. Менавіта яны, дарэчы, прыдумалі такі тэрмін, як «я бацька». Я, ты, мы, бацька, як потым такі адзін работнік военкомата Крыванос выдаў. Ну, для беларусаў гэта абсалютна не ўласцівае. Скажу таксама ўсім, што хто называе Лукашенко бацькай і для беларусаў, ну блин, вы просто плюеце ў твар беларусам, таму што бацька — гэта вельмі блізкі, родны чалавек для беларусаў. Хтосьці там з неродзічаў бацькай у прынцыпе быць не можа. Гэта іншыя, в першую чаргу расійскія і часткова месцамі украінскія падыходы называць кого-то там бацькам. У нас все по-іншаму. Но это один момант. Далей была падведзена Росгвардыя да межаў Беларусі, што калі беларусы пачнуць сілавымі метадам супраціўляцца Лукашэнку, тады, калі нас білі, расстрэльвалі, залівалі газам, закідвалі ў турмы ў 20-м годзе, яны стаялі ў нашых межаў, каб калі што, дапамагчы. Ну, як вы лічыце, за это е сэнс паважаць? Далей я жыў у Брэсцкай вобласці вельмі доўга. І калі летелі бомбіць у 22 годзе Украину, то все самолеты летали прямо за мой город, включаючы ноч. Больш таго, можна было подумать: ну, облети ты город, е месца пустых даволі багата. Не, ничего подобного. Трэба было лететь праз город. Самы непрыемны для мяне і брыдотны варыянт быў, калі я сижу ў 12, о 12 ночи. За двайнымі шклопакетамі ў сваёй кватэры, гляжу фільмы нармальнай гучнасці праз навушнікі. І тут пролятае самалёт. Уявіце, на якой вышыні, што мне просто чутно скрозь двайныя шклопакеты і гук навушнікаў. Я не чую фільма, я чую, як гудзіць гэты знішчальнік. Вельмі прыемна было. Я прям балдел той момант, аргазм адчуў, можна сказаць. Е кадры, калі ракеты па Ўкраіне пускалі непасрэдна з горада Лунінца, каля шматпавярховікаў стаялі іскандэраў пускавыя установкі. Это якой, прабачце, нельга в гэтай краіне мацюкацца, поэтому я скажу беларускі мат, які не зразумеюць, што гэта мат. Якой кончанай брыдотай, навалачу, свалатой трэба быць, чтоб такое рабіць. А гэтаму не, я не паважаю рускіх. Є асобныя, якія чымсьці дапамагаюць ЗСУ, сваім, хаця б сваім, чтоб дапамагалі. Пра нас, беларусаў, я ўжо маўчу, мы неяк справімся. Але ж ну, гэтага ж няма. І ведаю гэта добра, таму што в тым ліку жыў паўгода з адным з расейцаў, з татарынам з Казані. Ён аднойчы даў мне, чтоб я паклаў, сам пабаяўся падысці ў Батуме да мітынга украінскага, мне даў 20 лары, і я паклаў. Сам баяўся, што яго паб'юць. Але потым кожны дзень піў віно, чачу. Хоць бы адзін раз ён яшчэ паспрабаваў хаця бы одну лары пакласці на ЗСУ. Я нічого падобнага. Є іншыя пытанні, поэтому вось вам адказ на то, ці паважаю рускіх. Не. Толькі асобных з тых, хто рэальна хоць як-то спрычыніўся, каб дапамагчы ці беларусам, ці хаця б, блин, дапамажыце сваім хаця б, ё-маё, таму што вось столькі просящих грошай расейцаў, як іншых народаў, я па шчырасці ні в Сакартвела, ні тут в Ереване не бачыў, а іх бачыў. Так, ну далей, а тут мне, бачу, панапісвалі. Зато вайны няма. Вайны няма дзе? Зараз пашукаем. Вайна насамрэч е і ў Расіі цяпер, і ў Беларусь залетаюць дроны. Прыфрантавая дзяржава — гэта так не самае прыемнае, і вайна можа перакінуцца ў любы момант. Поэтому что зато войны нет, так слабенький аргумент, ведаеце. Так, а в Украіне перамаглі і цяпер сядзяць, афігеваюць ад перамогі. Не, яны не афігеваюць, яны змагаюцца. І вялікае пытанне, чым это скончыцца. А я Киев за 3 дні, то уже победа. О, да, вот тады Киев за 3 дні ім правильно. Ред, ты в Украине? Ну, гэта не да мяне пытанне. Если бы до ўлады пришла Тихановская от Белоруссии, о, особое любимое слово Белоруссия. Блин, от Беларуси, правильно. Остались рожкі ды ножкі, яе чакаў лёс Украіны. Ну, ведаеце, калі-то вы уже расшматавалі Фінляндыю в 40-м годзе. І цяпер гэта адна з самых развітых і багатых краін і Европы, і света. Нават калі было б тое, пра што вы гаворыце, ну, мы б і неяк справились. І пашлі б далей наперад. І украінцы пойдуць. І мы таксама яшчэ пойдзем, просто не зараз. Так, ну все, на пытанне падказваў, сваю морду я панапаказваў. Все, пойдзем, пройдземся далей. Капец, я думаў, будзе кароткі стрым, а стрым все равно гадзіну. Ну что, давайте пройдемся на той бок, чтобы паглядзець не супраць сонца, что такое гэты парк, пойдзем далей. Тут я помолчу, бо людзей шмат. Пу-пу-пу-пу-пу. Дарэчы, зараз пакажу одну цікавую штуку, якую я і раней бачыў, но в такой колькасці я зноў жа яе пабачыў толькі тут. Глядзіце. Бачыце пар вадзяны? І это вельмі шмат дзе каля кафешак. Ну, чтобы в жару перажыць, гэта класная рэч. О, хто хацеў сабакінаў пабачыць, магу паказаць. Блин. Па шчырасці, я ўжо вельмі хочу пойти і бахнуць ламаджо. Але, ну, я ж не буду есці. Хотя, слухайте, сейчас где-нибудь знайду і покажу, як я ем ламаджо. Адзін з іх затачу, бо жэрці я хочу. Так, сядем вось тут. А, не, тут собакины будут просить у меня ламаджо. Поэтому пачакаем, пакуль яны уцякуць. Все, яны... Не, яны вернутся у меня забирать моё. Блин, не, мы пойдем шукаць іншую лаўку. А то яшчэ прыйдзецца делиться. Делиться я не хочу. Хотя, ведаеце, спадарства, вот дайду, знайду лаўку, о, там я бачу кучу лавак. Дарэчы, паглядзім лепш гэты малюнак. Ён, прыкіньце, ён не намаляваны, ён высечаны ў камні. Раз, два, три, четыре. Ага. Пять, шесть, семь, восемь. Ось так. О, вот там пустые лаўкі. О, и там еще помник есть, что показать. Ну, як заўжды, прыгожыя дзяўчаты. Армянкі, офигеть, якія прыгожыя. О, яшчэ цуцик. А сейчас мы пойдем пабачым, што гэта за помнік. І кветкі ляжаць. Так, ён нават на трох мовах. Ну, я прачытаю, таму што камера моя, на жаль, не перадае всё вельмі добра. Ван Терьян, 1880, 1920 год. Армянскі паэт, публіцыст, грамадскі дзеяч, скульптура Караганяна, архітэктар Хачатрян, 2000 год. Ось такі помнік. І я скажу, прыгожа. Так, ну что, трэба дзесьці, блин. Я что, прозевал? Не, здаецца, не. Сейчас сядем, заточим ламаджо у вас на вачах. О, а я сюды приземлюсь. Зноў рубаем мяне. Дарэчы, Белоруссия могуць сказаць толькі рускія. І саўкі. Так, достаем смакатэчу. О, яшчэ гарачыя, ёпарны бабай. О, о, якая рэч офигенная. Сейчас будете глядзець на мяне, як я ем. І на гэтым стрым скончу. Я нават не ведаю, як яго взять, такое гарачае, па шчырасці. Блин. Ай, мабыць, все, я просто не змагу, бо гарачае. О. Ай. Это просто офигенно. Але і гарачае ж, ё-моё. Ладно, еще один кавал, но я не могу себе адмовіць. Еще один кавал съем и пойдем. Хай стыня, бо такое гарачае я не могу. Зараза, мясо упало. Гаспадарства. Спадзяюсь, вам стрым спадабаўся. Сейчас. Дзякую ўсім, хто завітаў на мой стрым. І да пабачэння, даражэнькія. З вамі быў я, Зук Зміцер.